Вітаю вас! На календарі нядзеля 10 снежня у эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. У Докшыцкай цэнтральнай раённай бальніцы з'явілася стаматалагічнае аддзяленне. Карыстацца яго паслугамі змогуць і жыхары суседніх раёнаў. Прыродны газ падведзены ў населеныя пункты Октябрьскі і Альшанка Чашніцкага раёна. План газифікацыі населеных пунктаў вобласці на 2017 год выкананы. Сёння стартуе чарговы этап выбарчай кампаніі вылучэння кандыдатаў у дэпутаты мясцовых саветаў. Ён працягнецца да 8 студзеня. Другі рэспубліканскі з'езд вучоных пройдзе ў Мінску 12-13 снежня. Віцебскую вобласць на ім прадставяць каля сотні навукоўцаў. Фестываль імя Івана Салярцінскага праходзіць у Віцебску. Навуковыя чытанні, выставы і канцэрты класічнай музыкі. Адкрыццём сацыяльных аб'ектаў у раёнах, такіх неабходных для жыхароў, адзначыўся гэты тыдзень. Докшыцкая цэнтральная раённая бальніца абзавялася стаматалагічным аддзяленнем. Медыцынскую дапамогу тут будуць атрымліваць не толькі жыхары раёна, а і прылеглых. Новы корпус, дарэчы, дазволіў адкрыць і новыя працоўныя месцы. Удзел ва ўрачыстасцях прыняў і старшыня палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі Уладзімір Андрэйчынка. Спікер ніжняй палаты таксама правёў у Докшыцах прыём грамадзян. На пераўвасабленне Докшыцкай зубапратэзнай лабараторыі ў сучаснае аддзяленне стаматалогіі будаўнікам спатрэбілася 2,5 гады. Сведкай пераўтварэння стала і Ларыса Галсцян. Яна працуе ўрачом больш за 20 год. Жартуе, што зубны боль яшчэ ніхто не адмяняў, толькі вось за амаль 3 дзесяткі год у прафесіі змяніліся спосабы яго лячэння. Переехали недавно в такое красивое здание, шикарное, просторное, светлое. Новое оборудование у нас все. И бормашины хорошие работают, и установки, и воздух, и вода, и все на месте тут у нас. Новае сучаснае абсталяванне ў Докшыцкім стаматалагічным аддзяленні складзе канкурэнцыю некаторым падобным кабінетам абласнога цэнтра. Выраб металакерамічных пратэзаў, рэстаўрацыя зубоў і многае іншае. З адкрыццём стаматалогіі патрэба мясцовых жыхароў ездзіць у Мінск ці Віцебск адпала. Есть возможность изготавливать цельнолитые мостовидные протезы, металлокерамику. И если ранее мы отвозили, эти работы выполнялись на базе Витебского областного клинического стоматологического центра, то сейчас все виды работы будут выполняться на месте, что обеспечит уменьшение сроков изготовления зубных протезов и, конечно же, улучшит и качество. З адкрыццём стаматалагічнага аддзялення адкрыліся і новыя працоўныя месцы. Штат Докшыцкай ЦРБ папоўніўся 7 стаўкамі. Адметна, што крыніцай фінансавання будаўніцтва стаматалогіі стаў мясцовы бюджэт на ўзвядзенне асвоенай інвестыцый на суму каля 2 мільёнаў рублёў, у тым ліку чвэрць з іх на абсталяванне. Это важно, конечно, что уделяется серьезное внимание сегодня не только проблемам и вопросам здравоохранения, но и всем другим вопросам, которые связаны с жизнью наших людей. Это политика нашего государства, это политика президента Республики Беларусь. И, конечно же, я рад, что этому большое внимание уделяют местные органы власти, потому что из центра на макроуровне мы все вопросы порешать не можем. Они смогли вот за счет местного бюджета решить вот эти проблемы. Цяпер у жыхароў раёна пытанні з будаўніцтвам стаматалогіі не ўзнікаюць. Шэраг пытанняў выслухаў Уладзімір Андрейчынка і на прыёме грамадзян. Звароты насілі асабісты характар, якія ў сілах вырашыць мясцовая ўлада. Віктор Праліч, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны Докшыцы. Аграгарадок Альшанка і пасёлак Октябрьскі Чашніцкага раёна атрымалі прыродны газ. Ва ўрачыстай цырымоніі запальвання сімвалічнага факела прынялі ўдзел старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў і член Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі, генеральны дырэктар Віцебскаблгаза Пётр Шэршань. Альшанка і Октябрьскі сталі апошняй кропкай на карце газифікацыі малых населеных пунктаў вобласці ў 2017 годзе. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Сергей Мисурагин.
Жыхары буйных гарадоў даўно прызвычаіліся да даброт цывілізацыі і не могуць уявіць свайго жыцця без блакітнага паліва. Але, як вядома, ўсё пазнаецца ў параўнанні. Для месцішчаў пасёлка Октябрьскі падвядзенне прыроднага газа падзея значная. Да гэтага гатаваць прыходзілася на звадкаваным паліве, а яно і гарыць горш, і пах непрыемны мае. Цяпер гэтыя нязручнасці ў мінулым. Цяпер прывялі гэты газ, мы очень довольны все. Горить хорошо. Ждали, что провели нам природный газ. Это намного лучше, чем был предыдущий. Я уже ощутила как хозяйка. Кастрюли не коптят, запаха постороннего нет. Я довольна. Газификация сельской мясцовасці – одна з задач дзяржаўнай праграмы «Комфортное жилье и спрыяльное асяроддзе». Сёлета на Віцебшчыне прыродны газ быў падведзены да десятка малых населенных пунктаў. Для газификации Ольшанки и Кастрычніцкага побудованы 12 километров газовых сеток. Здесь в большей степени использовался сжиженный природный газ, то есть завозной. Значит, сегодня мы порядка 200 квартир перевели на природный газ. Ну, соответственно, еще где-то 200 индивидуальных жилых домов получают такую же возможность сегодня тоже газифицироваться, провести в свои дома отопление. Сёлета ў паўночным рэгіёне выкананы ўсе запланаваныя работы па газифікацыі населеных пунктаў. Зараз распрацоўваюцца планы на 2018. І, як адзначыў старшыня аблвыканкама Мікалай Шашнёў, у наступным годзе блакітнае паліва атрымаюць не менш аграгарадкоў і пасёлкаў, чым сёлета. Людзям неабходна стварыць камфортныя ўмовы пражывання. Гэта скараціць адток моладзі з перыферыі ў гарады і будзе садзейнічаць развіццю мясцовай вытворчасці. Остается подвести газ вот в такие поселки, где еще теплится жизнь и есть развитие, где должны работать производства. Конечно, здесь должны оставаться дети, люди, должна быть жизнь, ведь есть земли, их нужно обрабатывать. Людям необходимо создать, конечно, хорошие условия для жизни. Газ – это цивилизация. По выніках работы ў 2017 годзе лепшыя работнікі Віцебскага аблгаза былі узнагароджаны ганаровымі граматамі і памятнымі падарункамі. Сергей Мисурагин, Марина Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Чашніцкі раён. Аршанскі раён жыве ў рэжыме перазагрузкі. Прамысловасць, сельская гаспадарка, сацыяльная сфера павінны выйсці на ўзровень перадавых, каб рэгіён стаў узорным не толькі для вобласці, але і для краіны. Развіццё гэтай тэрыторыі на асаблівым кантролі ўлады, як абласной, так і рэспубліканскай. Галоўнае патрабаванне – абнаўлення вытворчасці, бо Орша – магутны прамысловы цэнтр. Між тым, сацыяльныя патрэбы жыхароў не адыходзяць на другі план і застаюцца ў цэнтры ўвагі ўлады. Прыгожы зімовы пейзаж у цэнтры Оршы. Маляўнічыя краявіды адкрываюцца не з назіральнай пляцоўкі, а з верхняга паверха бальніцы Мясямашка. Адкрыццё новага корпуса жыхары райцэнтра чакаюць даўно. Зараз гісторыя Даўгабуда блізкая да завяршэння. Хутка ў аддзяленнях будуць працаваць не будаўнікі, а медыкі. Подготавливаем помещения операционных, расставляется мебель. Работа действительно без выходных уже на протяжении месяцев двух осуществляется. Думаю, что у нас все получится, и в задуманные сроки до конца года мы этот объект должны сдать. Кваліфікаваную дапамогу новай бальніцы будуць атрымліваць жыхары адразу некалькіх раёнаў Віцебскай вобласці. На 10 паверхах размесцяцца аддзяленні кардыялогіі, хірургіі, уралогіі, гемадыялізу. Сучаснае абсталяванне дазволіць выконваць шэраг складаных аперацый, у тым ліку и на сосудах. Кроме этого, здесь будут делаться операции по эндопротезированию суставов. Здесь будем мы оперировать хрусталики глаза. Расширяются возможности для хирургического отделения. Это и лапароскопические вмешательства с применением самых современных методов воздействия на ткани. І калі бальніца ўжо гатова прыняць пацыенту, то работа з прамысловым комплексам рэгіёну яшчэ наперадзе. Даць другое жыццё прадпрыемствам, патрабаванне кіраўніка дзяржавы. Тэма развіцця рэгіёну гучала і падчас прызначэння новага старшыні Аршанскага раёна. Первоочередные меры, которые мы наметили, то есть создание основ для того, чтобы и производство, и другие сферы могли стабильно работать, понимали, что есть заказы. Это было бы обеспечение кадрами, это обеспечение заказами, это, естественно, модернизация производства для того, чтобы вкупе мы вышли на результат. Это то, что касается, например, промышленности, социальной сферы. Орша – магутны прамысловы цэнтр, і зараз прадпрыемствы ў рэжыме перазагрузкі. Яшчэ пару месяцаў таму, расказваюць супрацоўнікі Аршанскага інструментальнага завода, яны без праблем маглі вызначыць надвор'е, не выходзячы з цэхаў. Шмат год на заводзе працякаў дах. Працаваць у такіх умовах было цяжка, бытавую праблему вырашылі. Зараз задача стаіць больш глобальна.
глобальная – стварыць вытворчасць сучасных рэжучых інструментаў і, як вынік, без малога сотня новых працоўных месцаў. В том году брали молодых специалистов, и в этом году будем продолжать. То есть это как технологов, конструкторов, и будем предлагать им возможность работы на современных металлорежущих станках. Плюс организовали обучение у себя на производстве, выделили участок. Пільная ўвага і развіццю сельскай гаспадаркі, і тут таксама аснова закладзена. У рэгіёне пабудуюць 4 малочна-таварныя комплексы. Аршанскія малочныя і мясакансервавыя камбінаты чакае маштабная мадэрнізацыя. Наперадзе рэалізацыя амбіцыйных задач. Праз 3 гады Аршанскі раён павінен стаць зонай апераджальнага развіцця ва ўсіх галінах. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Аршанскі раён. У Віцебскай вобласці створаныя 60 акруговых камісій па выбарах у Віцебскі абласны савет дэпутатаў. Камісіі зацверджаны на сумесным пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў і абласнога выканаўчага камітэта. Усяго паступілі 749 заяў ад розных грамадскіх аб'яднанняў, палітычных партый і грамадзян. У склад акруговых камісій абраны тыя, хто зможа правесці выбарчую кампанію кампетэнтна і арганізавана. Большасць кандыдатаў маюць досвед работы ў выбарчых камісіях. Порядка 60,6% это от политических партий, общественных объединений, от трудовых коллективов 9,9% и самым демократическим способом путем подачи заявлений от граждан путем сбора подписей 29,5%. Выбраны самые достойные. Конечно, будем смотреть и опыт работы в предыдущих комиссиях, ну и не забывать, что комиссии должны, конечно, обновляться. Спектр, который сегодня подан, достаточно широк и политических партий, и общественных объединений, то есть постараемся учесть интересы всех. Всех, кто хочет действительно участвовать в этом демократическом процессе, ну, конечно, работая с нашим избирательным кодексом и Конституцией. У Віцебскай вобласці сярэдняя колькасць выбаршчыкаў на акругу больш за 14,5 тысяч чалавек. На выбарах у мясцовыя саветы дэпутатаў з'явяцца новыя асобы і маладыя палітыкі, лічыць старшыня Цэнтр выбаркама Беларусі Лідзія Ярмошына. У Віцебску яна правяла семінар вучобу для членаў акруговых і тэрытарыяльных выбарчых камісій рэгіёну. Выбары і на гэты раз будуць трымацца на жаночых плячах, адзначыла Лідзія Ярмошына. Больш за 80% членаў выбаркамаў жанчыны. Тэхнічна выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў самыя складаныя і патрабуюць ад арганізатараў высокага прафесіяналізму. І Віцебскую вобласць якраз і адрознівае кампетэнтнасць кадраў і выкарыстанне інтэрнэт-рэсурсаў для шырокага інфармавання аб ходзе выбараў. Я бы в числе позитива отметила здесь высокий уровень кадров, которые занимаются на профессиональном уровне организации выборов. Здесь очень хорошо и, наверное, первая освоила Витебская область. Вот все наши рекомендации, они даже пошли впереди в определенном плане в начале по информированию населения, именно связанные с глобальной сетью интернет. Прежде всего, вот информирование таким способом Витебская область, наверное, была в числе первых, где действительно были безукоризненные сайты, где наиболее полно осуществлялось информирование избирателей таким образом. Сёння стартуе наступны этап кампаніі вылучэння кандыдатаў у дэпутаты мясцовых саветаў. Ён працягнецца да 8 студзеня. Выбары дэпутатаў у Беларусі пройдуць 18 лютага 2018 года. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтральнай выбарчай камісіі і Віцебскага аблвыканкама. Мясная жывёлагадоўля можа стаць перспектыўным накірункам дзейнасці прадпрыемстваў АПК Віцебскай вобласці. У Мінсельгасхарчы лічаць, што варта пераарыентаваць раёны, у якіх надоі не перавышаюць пэўных паказчыкаў на развядзенне жывёл і мясных парод. Між тым спецыялісты заўважаюць, што толькі пры наяўнасці належных умоў утрымання жывёлы і рэгулявання дзяржаўнай закупачнай цаны можна будзе забяспечыць рэнтабельнасць вытворчасці ялавічыны. Як гэта выглядае на практыцы, высвятляла наш корэспондэнт Інна Кірыенкова. Яна отправилася у акционерное товариство «Липауцы» Витебского района. У них должно быть сердечко. Вот на спине
вот когда у них на спине вот такая вот, это уже признак породы. Развядзеннем герафордаў у гаспадарцы займаюцца даўно. Перавагі гэтай пароды паспелі ацаніць. У іх генетыцы закладзена мармуровае мяса, якое адрозніваецца высокімі якаснымі паказчыкамі. З агульнага статку у 7,5 тысяч галоў зараз на ўтрыманні знаходзіцца каля 900 герафордаў. З іх амаль 270 чыстапародных. У харчаванні жывёлы выкарыстоўваюць якасныя збалансаваныя кармы. Тады яны растуць хутчэй. Можна ў суткі атрымліваць прывагі да 1,5 кілаграма. Силаж из из трав с клевера, он поэтому темный. Но вот по запаху он пахнет хлебом, он не кислый, ничего. То есть для них это, ну, будем говорить, лакомство. Хотя они могут есть и более грубый корм. Гэта парода найбольш адаптаваная да нашых кліматычных умоў, упэўнены ў гаспадарцы. Затраты на яе ўтрыманне значна меншыя. Дастаткова толькі забяспечыць добрую пашу. Таму сёлета паднялі амаль 3000 гектараў зябліва, каб можна было ўвесну пасеяць травы і утрымліваць жывёлу. Так как мы содержим ее на естественных угодьях, где-то 8 месяцев с апреля по ноябрь мы можем ее держать, то это уже дает плюсы в экономике по сравнению с содержанием черно-пестрых быков. Конечно, нас не устраивают закупочные цены, они очень небольшие. У гаспадарцы намерены разводзіць чыстапародных герафордаў, якія генетычна прадукцыйныя, і вырошчваць іх не толькі на мяса. Племпродажа это в разы отличается по стоимости от сдачи на мясокомбинат. То есть перспектива развития мясного скотоводства однозначно есть. У вобласці ёсць усе перадумовы для таго, каб займацца развядзеннем мясной жывёлагадоўлі. Штогод выбракоўваецца каля 6 тысяч дойных кароў, якія ідуць на мяса. Нямала земляў, якія не выкарыстоўваюцца ў севазвароце. Зараз ідзе падбор фермаў для ўтрымання статку мяснога накірунку. А каб стымуляваць гаспадаркі, аблвыканкам распрацоўвае сістэму фінансавай падтрымкі. Планируется помощь из областного бюджета именно для того, чтобы хозяйства были заинтересованы. Это увеличение закупочной цены. Поэтому эти все вопросы облсполкомом принимаются во внимание, чтобы людей заинтересовать. Если будет видеть хозяйство, что это выгодно, конечно, я думаю, в дальнейшем мы сохраним и коров, мы получим дополнительное поголовье, которое можно будет потом с успехом использовать на неудобицах. Зараз на тэрыторыі вобласці налічваецца больш за 9 тысяч галоў статку мяснога накірунку, з іх больш за 5 тысяч кароў. А значыць, у гаспадарак не будзе праблем з набыццём цялят для далейшага вырошчвання і развядзення. Інна Кіріенкова, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі раён. Новыя энергазберагальныя цяпліцы ў Аршанскім раёне пачалі даваць першы ўраджай. За дзень гароднінаводы здымаюць каля 15 тонн гуркоў і 2-3 тысячы штук зеляніны. Такім ураджайным снежань стаў дзякуючы сучасным тэхналогіям, якія ўкараняюцца ў агракамбінаце. Для прыкладу, расліны атрымліваюць патрэбную колькасць дзённага асвятлення на працягу 20 гадзін у суткі. Як пры штучных умовах вырошчваць натуральны ўраджай, даведаўся Віктор Праліч. За окном снег, а на асобных палетках Аршанскага рэгіёну сапраўднае лета. І гэта не зводка з прагнозу надвор'я, а ўмовы работы энергазберагальных цяпліц. А азіс плошчай 4,5 гектара тут з'явіўся зусім нядаўна. Стаўку зрабілі на зеляніну і адзіны гібридны гатунак агуркоў. Мы выращиваем в режиме светокультуры такой гибрид, как Мева. Он очень себя зарекомендовал хорошо. Очень, посмотрите, очень завязываемость хорошая плодов. Конечно, по сравнению, как мы работали в старых теплицах низких, урожайность в 2 раза увеличивается. Покупательская будет способность. И на вид он очень красивый, значит, и на вкусовое качество очень вкусное. Голландская технология дазволила павялічыць ураджайнасць удвая і вырошчваць гародніну на беларускіх землях круглы год. За дзень збіраюць 10-15 тонн свежых огурков и каля 2-3 тысяч штук зеляніны. Процесс вырошчвання ў большасці тут аўтаматызаваны, аднак і без чалавечых рук не абысціся, а гэта і захаванасць працоўных месцаў. Многие процессы здесь увязаны программным обеспечением на экономию именно энергоресурсов. Также у нас система обратного дренажа, что нам позволяет меньше расходовать удобрения и воду для поддержания жизни растений. В старых теплицах в этот период мы не могли получать, потому что там не было досветки.
и мы не могли для растения создать оптимальные условия. Прадукцыя новага ўраджаю пачала паступаць на прылаўкі як айчыннага, так і замежнага рынкаў. Вясной, калі сезон агуркоў скончыцца, на гектарах высадзяць таматы. А з цягам часу тут плануюць запусціць лінію па выпуску замарожаных ягад і садавіны. Віктор Праліч, Александр Петровецкі, навіны, Аршанскі раён. Объемы жилищного строительства в Беларуси в 2018 году предполагается увеличить до 4 миллионов квадратных метров. При этом практически вдвое возрастет количество жилья, возводимого с господдержкой, с 500 тысяч квадратных метров в нынешнем году до 900 тысяч квадратных метров в следующем. Одним из основных источников финансирования станут банковские кредиты. Как банки будут их выдавать и снизятся ли ставки, расскажет заместитель начальника Центра розничного бизнеса дирекции Белинвестбанка по Витебской области Сергей Гундерак. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, Ольга. В Беларуси заработал новый источник финансирования строительства жилья – адресная субсидия. В соответствии с указом номер 240 данный вид государственной поддержки оказывается нуждающимся в улучшении жилищных условий и направляется на погашение части процентов и основного долга по кредиту на финансирование недвижимости. Хочу отметить, что Белинвестбанк осуществляет кредитование в рамках данного указа на выгодных условиях. Рассмотрение заявок происходит в кратчайшие сроки и без взимания комиссии за выдачу и поручительство. Подробную консультацию можно получить в отделениях ОАО «Белинвестбанк». Программа адресного жилищного субсидирования, в свою очередь, оказала влияние на рост объемов кредитования. Прирост с начала года составил около миллиарда рублей. Связано это с доступностью кредитов. Так, в октябре средняя процентная ставка по вновь оформляемым кредитам составила не более 12% годовых. Белорусская валютно-фондовая биржа запускает новый информационный сервис, который позволяет следить за ходом валютных торгов в режиме реального времени. Новый сервис «Биржа онлайн» нацелен на бизнес, который заинтересован в покупке-продаже валюты. В целом, услуга будет предоставляться на платной основе, но в период по 15 декабря каждый желающий может воспользоваться сервисом абсолютно бесплатно. А теперь о курсах валют. На уходящей неделе иностранные валюты продолжили рост. Доллар достиг максимальной отметки за 21 месяц в 2 рубля 4 копейки. Европейская валюта в четверг также достигла максимального значения, больше которого она стоила только в феврале прошлого года. По итогам пятничных торгов евро незначительно снизился и остановился на уровне в 2 рубля 39 копеек. Российский рубль на неделе установил новый исторический максимум. На выходные его курс составил 3 рубля 44 копейки. С вами был Сергей Гундерак и финансовые новости от Белинвестбанка. До новых встреч! Спасибо, Сергей. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Стратегии и задачи развития науки Беларуси до 2040 года представить на другим з'ездзе ученых 12-13 снежня ў Мінску. Больш за 2500 дэлегатаў, у тым ліку каля 500 замежных гасцей. Каля 100 навукоўцаў представяць на гэтым форуме Віцебскую вобласць. З работай маладых вучоных дэлегатаў з'езду пазнаёмілася Юлія Устінова. Год навукі ў Беларусі адзначыўся шэрагам знакавых адкрыццяў і падзей. Час падводзіць вынікі працы. Патэнт на вынаходства атрымала сёлета дацэнт кафедры фармакагнозіі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Наталля Каражан. Малады вучоны займаецца укараненнем новай крыніцы патрэбнага супрацьалергеннага сродку. Дзякуючы яе рацыяналізатарскім прапановам, у аптэках можна набыць новыя лекавыя сродкі з айчыннай экалагічна чыстай сыравіны. В этом году, в год науки, мы получили патент на получение отдельных соединений с выраженной противоаллергической активностью из растительного сырья. И на сегодняшний день занимаемся возможностью реализации их через производство с целью разработки новых лекарственных средств. Студэнцкае навуковае таварыства медыцынскага універсітэта сёлета адзначыла 70-годдзе ідэі і распрацоўкі маладых вучоных на ўсіх этапах, пачынаючы ад задумы і планавання навуковага даследавання да яго абароны і рэалізацыі на практыцы, кіраўніцтва ВНУ актыўна падтрымлівае, арганізуе форумы для міжнароднага супрацоўніцтва. И молодые ученые, студенты, и наши маститые профессора, конечно, занимались в этом году активно очень научно-исследовательской деятельностью. Мы постоянно участвовали в различных конкурсах, выигрывали гранты, были новые достижения, очень много публикаций.
Павысіць эфектыўнасць дыягностыкі і лячэння, скараціць выдаткі, атрымаць эканамічны эфект. Загадчык кафедры стаматалогіі дзіцячага ўзросту Віцебскага медыцынскага універсітэта Арына Кабанова займаецца новымі метадамі дыягностыкі і лячэння захворванняў сківічна-тварнай вобласці. Арына, старшыня Савета маладых вучоных ВНУ, рыхтуецца прыняць удзел у з'ездзе. Будут представлены наиболее выдающиеся и значимые на мировом уровне признанные научные достижения. Это для меня будет очень интересно и полезно узнать, к чему стоит стремиться, как двигаться дальше и на кого равняться. Это толчок для дальнейшего нашего развития. С одной стороны, будем участвовать в конференции по медицинским фармацевтическим наукам. А с другой стороны, безусловно, надеемся на поддержку и реализацию какой-то наших проектов со стороны государства. У другім з'ездзе вучоных Беларусі прымуць удзел вядомыя навукоўцы саюзнай дзяржавы СНД, вядучых замежных акадэмій навук, сусветных навукова-даследчых арганізацый і цэнтраў. Спектр работы ад біятэхналогій да інавацый у аграпрамысловым комплексе. Асаблівая ўвага моладзі, акцэнт на развіццё тэхналогій. Менавіта лічбавыя тэхналогіі і развіццё нанаіндустрыяльнага комплексу асноўныя задачы стратэгіі развіцця навукі ў Беларусі. У праекце стратэгіі навука і тэхналогіі 2018-2040 тры асноўныя напрамкі: IT-тэхналогіі, новая індустрыяльная сфера і грамадства, якое павінна існаваць у гэтых рэаліях. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У Віцебску праспект будаўнікоў з мікрараёнам Білева плануюць злучыць у 2019 годзе. У адпаведнасці з генеральным планам развіцця абласнога цэнтра магістраль працягнецца да вуліцы Караткевіча. Зараз на пляцоўцы актыўна вядуць работы адразу 10 падрадных арганізацый. Задача нумар 1 – вынас інжынерных камунікацый, газа- і водаправода, цеплатрасы, электрасетак. Поўным ходам ідуць работы і на падземным пераходзе на скрыжаванні вуліцы Петруся-Броўкі і праспекта будаўнікоў. Тэму працягне Віктор Праліч. Гэта зараз праспект будаўнікоў у раёне тэлезавода заканчваецца, аднак над яго працягам кожны дзень актыўна працуюць каля 60 чалавек. Работы на будучай дарожнай артэрыі вядуцца адразу з двух бакоў, з мікрараёна Білева і існуючай магістралі. Сустрэнуцца будаўнічыя брыгады на чыгуначным перагоне. Проектом предусмотрено устройство дорожного насыпи и устройство асфальтобетонного покрытия под будущим мостовым сооружением. То есть железнодорожное полотно останется в тех же отметках, как и на сегодняшний день. Зусім новы выгляд набудзе і даўно набіўшы аскоміну падземны пераход ля завода «Віцязь». Даўгабуд з минулага стагоддзя завершаць. З'явіцца дадатковы праход, які злучыць два бакі новага праспекта. Адраджэннем займаюцца спецыялісты Витебск-Абл-Сельбуда. В нижнем участке подземного перехода установлен дренажный насос, который в течение, наверное, 10 дней была откачана вода. И сейчас при наполнении его, наполняется он несущественно. При наступлении, я думаю, благоприятного периода, это весна, начнутся работы по этому 8-му этапу. И в течение, я думаю, лета-весны данный участок будет закончен полностью. То есть 6-й этап нового строительства и 8-й этап восстановления старого. По праекце шырыня новой трассы складзе каля 12,5 метраў у абодвух напрамках. У планах зрабіць шырокімі і тратуары, акрамя таго з'явіцца веладарожкі. Праект у лісце чакання і супрацоўнікаў ДАИ. Введение в эксплуатацию участка дороги, соединяющего проспект Строителей с улицы генерала Ивановского, позволит снизить нагрузку транспортного потока на проезжую часть проспекта Московского с микрорайона Билева в утреннее и вечернее время. Также на данном пересечении будет введен в эксплуатацию подземный пешеходный переход, что позволит исключить движение пешеходов по проезжей части и максимально позволит обеспечить безопасность дорожного движения. Працягнуць праспект будаўнікоў усяго толькі на 1 кіламетр. Але і гэтага невялікага адрэзка будзе дастаткова, каб разгрузіць праблемны Маскоўскі праспект. Дарэчы, гэта самая папулярная дарожная артэрыя, якая звязвае 30-тысячны жылы мікрараён Білева з цэнтрам Віцебска. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск.
На уезде у Витебск с боку Полоцка на территории поселка Кировский усталявали самолет. Советский фронтовый бомбардировщик Су-24М с бортовым номером 28. Узор боевой авиатехники поместили на железобетонные блоки, каб ён был лепей бачный с боку дороги. Крылатая машина заступила на боевое дежурство военно-поветренных сил СССР у 1983 году. На узброении белорусской армии бомбардировщик находился до 2012. Пасля чаго боевая техника была отправлена на заслуженный отпочинок. Бомбардировщик Су-24М был доставлен из Барановичей. Была задействована специализированная техника по его доставке. Определен район и место, где его установили. В настоящее время погодные условия не позволяют нам сделать то задуманное благоустройство и окрасить самолет. Но при благоприятных погодных условиях в следующем году мы выполним эти работы и откроем его в торжественной обстановке. Зимой работы по добраўпарадкаванні территории и обновлению новой архитектурной формы припынились. А вось вясной бомбардировщик зазіхаціць яскравыми фарбами, каб занять пачэснае место сярод славутасцяў Витебскага района. Тэхнічныя інспектары Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі правяраюць тэмпературны рэжым на працоўных месцах. У снежні тэхнічныя інспектары пабываюць ва ўсіх раёнах вобласці і паназіраюць за тым, як на прадпрыемствах выконваюцца патрабаванні заканадаўства. Разам з санстанцыяй і інспектарамі Віцебскага абласнога камітэта прафсаюзаў гарадоцкія крамы наведала наша здымачная група. Позиция инспекторов конкретная. Наймальник обязаны забеспечить комфортные умовы працы. Падчас проверки у городку тлумачаць, зимой у офисах повинно быть плюс 20 и вышей, у механичных цехах минимум 17 градусов, у термичных и зварочных от 15. Есть что проверить и акрамя температуры. У помяшканиях, где режим ниже за норму, кожному супрацоўніку трэба мець теплое оденье и покой для приему ежи. В целом в районе ситуация нас обнадеживает. Мы не установили фактов несоответствия температурным режимам по многим посещенным объектам. Ну а там, где вот все-таки есть ситуация с необеспечением уровня температурного режима, то там созданы условия для дополнительного обогрева и какие-то в отдельных предприятиях тем работникам, которые работают на открытом воздухе, либо в неотапливаемых помещениях, производятся доплаты компенсационные к заработной плате. Гарадок сёлета правяраюць адным з першых. Важны аб'ект мясцовы універсам. Прафсаюзаў і гасцей санстанцыі прадаўцы сустракаюць у целагрэйках. Жартуюць пра зімовую уніформу, але на холод не скардзяцца. Вымяральныя прыборы тут паказваюць плюс 16,3, пры зімовай норме ў 17. Без прадпісанняў ад інспектара не абысціся. Мы увидели, что все работники обеспечены дополнительным спецодеждой дополнительной утепленной. Мы увидели комнату для приема пищи. Мы увидели, что есть возможность согреться работникам. Ну и как наша рекомендация, все-таки официально закрепить график внутрисменных перерывов для обогрева работников. За увагу інспектараў не безліч, але хапае. Каса з прадаўцом стаіць ля самага ўваходу. З такім працоўным месцам у суровую зіму ад прастуды наўрад ці ўратуе тужурка. А вось спажывецкае таварыства магчыма. Мы стараемся, отапливаем. Если вдруг какие-то морозы посильнее, конечно, и сильнее включаем тут газ. У них отдельный график, в котором они 40 минут работают на кассе, потом они 10-20 минут греются. Также мы выдаем им всю спецодежду, дополнительные жилетки теплые. У пакоі для адпачынку грэюцца і работнікі гарадоцкага універмага. Тут яшчэ халадней, плюс 13. Некаторыя пакупнікі нават адмаўляюцца прымяраць тавар. А может, все-таки рискнешь? Да не, я не буду мерить, холодно здесь. На пытанне, чаму ў краме холодна, даюць зразумелы адказ. Праблема ў кацельні, якая абагравае будынак, і абяцаюць, што хутка яна будзе вырашана. Был у нас в ремонте один котел резервный, который в настоящее время сейчас исправлен, восстановлено отопление. В этом здании здесь у нас проблем нет.
Праверка ў гарадку сур'ёзных парушэнняў не знайшла. На чарзе яшчэ 20 раёнаў вобласці. У снежні інспектары пабываюць у кожным. А Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі працягне прымаць званкі на гарачую лінію, якая дапаможа аператыўна выявіць недахопы ў пытаннях аховы працы на прадпрыемствах. Артур Смаляков, Александр Прыстаўка. Навіны гарадок. Дорогу разбили, аднак так и не адрамантавалі. Вось уже 2 месяца жыхары вуліцы Камунальная ў вёсцы Старое сяло Віцебскага района б'юць трывогу. Дабрацца да іх не можа ні хуткая, ні пажарная, а пешшу можна прайсці толькі ў гумавых ботах. За дапамогай яны звярнуліся на гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Хто вінаваты і чаму мясцовыя ўлады не спяшаюцца выправіць сітуацыю, разбіралася наш корэспандэнт Інна Кірыенкова. Для того, чтобы на машине проехать, он сходил лопатой, они там даже не заровняли. Он разровнял, чтобы не проваливаться, чтобы проехать. Ну. Вось уже 2 месяцы жыхары вуліцы Камунальная жывуць як на бязлюдным востраве. На дарогу не ступіць, можна загразнуць, скардзяцца людзі. Вялікагрузныя мазы прадпрыемства «Віцебскводаканал» размалацілі дарогу так, што ад былой гравейкі нічога не засталося. Зараз на машыне не праехаць, людзі дабіраюцца толькі пешшу, а жывуць тут у асноўным пенсіянеры. Доезжают до магазина, останавливаются, идут пешком сюда. А мы все больные, все. Я 2 инсульта принесла. То есть, кажется, скорую вызываем очень часто. А скоро, если не пошел встретить кто-нибудь туда на перекресток, то скоро не найдет дорогу. Объедет все улицы, чтобы найти Коммунальную. Я звонил на горячую линию облсполком, и те на райисполком на сельсовет на райисполком. И замкнутый круг получается. Вінаватага знайшлі, пасадзейнічаў сельсавет і абавязаў Віцебскводаканал адрамантаваць дарогу. Людзі абураныя такім рамонтам, называецца «подсыпали». Профилировку улицы надо сделать автогрейдером. Снять, чтобы поднять улицу, чтобы было немножко покачественнее. Потом сделать гравийную подсыпку и покрыть крошкой доломитовой. Все. И будет все нормально. Частично мы начали выполнять работы после того, как начали обращаться местные жители. Работы были приостановлены из-за сырой погоды. Сейчас вот немножко приморозило. На этой неделе работы продолжатся. Я думаю, не так много надо каких-то сил и затрат для того, чтобы поправить данную дорогу. Подвезем песочную, сделаем подушку и сверху немножко подщебеним для того, чтобы снять вот эти колеи. На тэрыторыі Лятчанскага сельсавета 30 населеных пунктаў, і ў большасці з іх менавіта стан дарог выклікае самыя вялікія нараканні ў жыхароў. Будут производиться работы по ремонту дорог, ну, где по возможности, как бы с поступлением средств. Ну, в план включаем. Здесь водоканал как бы обещал, просто еще раз повторю, что из-за погодных условий была работа приостановлена. Поэтому доделают, все сделают. По возможности все делаем, мы будем реагировать на каждую жалобу и принимать меры. Жыхарам застаецца спадзявацца, што абяцанне будзе выканана, і па вуліцы без праблем праедуць хуткая альбо ратаўнікі. Але чаму адразу пасля завяршэння работ дарогу не аднавілі? Грошай не хапіла, а можа добрасумленнасці і павагі да людзей? Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, Навіны, Віцебскі раён. Як вызначыць хатняга гвалтаўніка і дапамагчы яго ахвяры, алгарытм дзеянняў супрацоўнікаў органаў унутраных спраў пры выяўленні такіх фактаў разгледзелі і вывучылі на семінары трэнінгу віцебскія міліцыянеры сумесна з прадстаўнікамі міжнароднага аб'яднання «Гендерныя перспектывы». Нягледзячы на тое, што колькасць забойстваў і фактаў наўмыснага прычынення цяжкіх цялесных пашкоджанняў у вобласці скарачаецца, праблема насілля ў сям'і па-ранейшаму актуальная. Каб стабілізаваць ситуацию, віцебскія праваахоўнікі регулярно праводзяць профилактычныя акцыі і комплексныя мерапрыемствы. Павялічылася колькасць узбуджаных крымінальных спраў прэвентыўнай накіраванасці. Сёння ў Беларусі для ахвяр хатняга гвалту працуе агульнанацыянальная лінія дапамогі, але эксперты запэўніваюць, тэлефануе толькі кожны другі пацярпелы.
И за 5 лет работы на линию поступило более 10 тысяч обращений от граждан со всей территории Беларуси. Линия работает ежедневно, без выходных и праздничных дней, с 8 утра до 8 вечера. На линии дежурят специалисты, имеющие специализацию в тематике домашнего насилия, психологи, юрист, которые предоставляют консультационные услуги для тех людей, которые обращаются к нам на линию. В Витебской области ситуация более-менее стабильная. То есть ежегодно наблюдается снижение тяжких, особо тяжких преступлений. Не надо забывать о том, что это преступления, совершаемые близкими людьми, то есть членами семьи, то есть теми, с кем вы живете. Кроме того, порядка 50 тысяч правонарушений, административных правонарушений совершается в год, но это опять же только вершина айсберга, потому как в органы внутренних дел ежегодно поступает более 200 тысяч сообщений о семейных скандалах, семейных конфликтах. Больш за палову бытавых злачынстваў у рэгіёне сёлета здзейснілі беспрацоўныя. 29% грамадзяне, якія маюць судзімасць. Асаблівую увагу праваахоўнікі надаюць асобам, якія злоўжываюць спиртнымі напоямі. У 2017 годзе на іх ліку 64% ад агульнай колькасці крыміналу. Сёлета ў лячэбна-працоўныя прафілакторыі Віцебскай вобласці накіраваны 921 чалавек, які пакутуе ад хранічнага алкагалізму. Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі вынесла на грамадскае абмеркаванне пытанне абмежавання продажу алкагольных напояў. На афіцыйным сайце прапануюць адказаць на пытанне, ці трэба абмяжоўваць час рэалізацыі алкаголю і павышаць узроставы цэнз на набыццё спиртнога. Па статыстыцы, сёння 2/3 злачынстваў у Віцебскай вобласці здзяйсняюцца ў стане алкагольнага ап'янення. За знаходжанне на працоўным месцы ў нецвярозым стане да адміністрацыйнай адказнасці ў 2017 годзе прыцягнута больш за 1300 грамадзян. На думку праваахоўнікаў, гэтыя лічбы павінны стаць адным з пераканаўчых аргументаў на карысць таго, што падыходы да рэалізацыі спиртнога трэба зрабіць больш жорсткімі. Согласно статистике, 64% преступлений совершаются в состоянии алкогольного опьянения. Это 2/3 преступлений, это очень большой процент и очень сильное влияние именно употребления алкоголя. Зачастую это преступление против жизни и здоровья граждан. Исключение фактора шаговой доступности реализации алкоголя и доступности к его покупке однозначно повлияет положительно на криминогенную обстановку, так как в настоящее время имеются факты продажи алкоголя несовершеннолетним. И тут большой процент правонарушений среди подростков, получается, и молодых людей в возрасте с 18 до 22 или 25. Получается, большая часть их преступлений, совершенные ими в состоянии алкогольного либо наркотического опьянения. Па дадзеных сусветнай арганізацыі аховы здароўя, Беларусь займае другое месца ў свеце па вытворчасці і спажыванні алкаголю. Як паказвае практыка, у рэгіёнах нашай краіны, дзе ў рамках эксперыменту ўводзілі абмежаванні на продаж спиртнога, сітуацыя са злачыннасцю паляпшалася. Правядзенне дзён цвярозасці таксама паказала сваю эфектыўнасць. А прыклад еўрапейскіх краін паказвае, што колькасць гандлёвых кропак з алкаголем напрамую ўплывае на сітуацыю са здзяйсненнем правапарушэнняў. Супрацоўнікі АМАПа выратавалі жанчыну ад суіцыду. Аб тым, што за агароджай на мосце Блохіна ў Віцебску стаіць чалавек, праваахоўнікам паведамілі выпадковыя відавочцы. Усе спробы адцягнуць увагу жанчыны і завесці з ёй размову былі безвыніковымі. Яна маўчала і ні з кім не ішла на кантакт. Пры гэтым трымалася за агароджу толькі адной рукой і стаяла ў самым пачатку моста, не над вадой, а над бетоннымі элементамі. У гэтым выпадку яе падзенне дакладна было б фатальным. Супрацоўнікі АМАПа прыехалі на месца на грамадзянскім аўтамабілі, каб не звяртаць на сябе залішнюю увагу. І скарысталіся літаральна парай секунд, каб зняць жанчыну з моста. Мы воспользовались ситуацией, значит, выше ехал трамвай, и скрежет трамвая было, она оглянулась влево, поняли, что это наш шанс. Подбежал, схватил ее, дальше подбежали мои сотрудники, товарищи с левой, с правой стороны, схватили ее за руки, вытянули ее. Чтобы не привлекать все внимание, девушку быстренько посадили в машину, отъехали и вызвали скорую медицинскую помощь. Было много граждан, все снимали, даже никто не хотел оказать помощь, просто снимали все на видео. Что будет дальше? Як высветлілася, жанчыне 25 гадоў, свой учынак патлумачыла тым, што стамілася ад жыцця. Супрацоўнікі АМАПа перадалі яе медыкам.
29-й міжнародны музычны фестываль імя Івана Салярцінскага ў Віцебску ўрачыста адкрыў адзін з найстарэйшых айчынных калектываў – беларускі дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр пад кіраўніцтвам Александра Анісімова. Падрабязней пра фестывальныя мерапрыемствы ў наступным матэрыяле. Ад Моцарта і Баха да самых складаных твораў Шастаковіча для сімфанічнага аркестра. На сцэне абласной філармоніі ўрачыста адкрыў фестываль канцэрт беларускага дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра. Гэты гонар для Віцебска вядучыя музыканты рэспублікі даюць да 50 канцэртных праграм у сезон. Сёлета паважанаму і любімаму калектыву споўнілася 90 гадоў. На працягу 16 з іх мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор аркестра, народны артыст Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, заслужаны дзеяч мастацтваў РСФСР Александр Анісімов. Иван Иванович – человек возрождения, знать столько языков, потрясающе разбираться в литературе, всемирной литературе, великолепно знать драматургию всех стран. Уже не говорю про музыку. Я до сих пор зачитываюсь его статьями. Я считаю, что это гордость нашей культуры. У фае Віцебскай абласной філармоніі адкрылася выстава студэнтаў факультэта дызайну Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Гульня ў класікі, візуальнае паглыбленне. Они искали отклик в своей душе, в цвете, в композиционном решении и показали такой именно эмоциональный характер музыки. И в отличие от прошлого года мы большее внимание уделили цвету и тому, как музыка воспринимается в синестезиях именно с цветом. Студенты с удовольствием работали над плакатами к такому замечательному мероприятию культурному, как международный фестиваль классической музыки имени Салярцинского. То есть и это имя, и это мероприятие, оно вызывает несомненное уважение и интерес. Не стараючая класіка, знакамітыя госці з Расіі і Германіі у афішы 29-го міжнароднага музычнага фестывалю імя Івана Салярцінскага. У праграме фестывалю 19-е навуковыя чытанні, канцэрт выкладчыкаў і навучэнцаў Віцебскага дзяржаўнага музычнага каледжа прысвечаны 115-годдзю Івана Салярцінскага. Для меламанаў вечар рускай музыкі з удзелам піяністкі Галіны Пятровай і скрыпача Максіма Фядотава, выступленне ансамбля салістаў з Германіі. Музыка пануе ў Віцебску з 4 па 17 снежня. Юлія Устінова, Ганна Русцікова, Сергей Котаў. Навіны Віцебск. І чытаем, і спяваем, і танцуем. Фестываль беларускага слова прайшоў у Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава. Студэнты і выкладчыкі філалагічнага факультэта на тыдзень акунуліся ў атмасферу беларускасці. Узгадалі паэтычныя радкі знакамітых класікаў, народныя традыцыі і нават сталі ўдзельнікамі вечарыны бардаўскай песні. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Размаўляем па-беларуску, узгадваем славутых землякоў і прысвячаем ім вершаваныя радкі. Сёлета ўпершыню ў рамках фестывалю арганізавалі нават паэтычную пляцоўку, дзе сабраліся аматары беларускай паэзіі. Зорнай ноччу сплятаюцца словы з летуценняў і дзіўных прымар. І, ствараючы родную мову, раптам знічкамі сыпяць з-пад хмар. У нас хлопцы, дзяўчаты, яны спяваюць на беларускай мове, яны чытаюць вершы па-беларуску. І у іх так вочы гараць, ім самім так падабаецца. Людзі, якія ўваходзяць у залу, таксама усміхаюцца. На гэта вельмі прыемна глядзець. Выступленні самадзейных і творчых калектываў аматараў беларускай песні ладзіліся падчас урачыстага адкрыцця фестывалю. Са сцэны гучалі дарагія сэрцу кожнаму і любімыя радкі класікаў беларускага песеннага слова. І цягам доўгія часіны дзявочыя, забыўшы сны свае широкие тканины нала персидские кутьяны. Сёлета ўпершыню вырашылі арганізаваць вечарыну бардаўскай песні пад гітару па-беларуску. Прыхільнікаў гэтага мастацтва сярод студэнцкай суполкі нямала на факультэце. Каб гучала беларускае слово, каб яно было вядома, каб былі вядомыя тыя людзі, якія уносілі і уносяць уклад у развіцці роднай мовы. Поэтому об гэтым нашы мары ўвесь час былі. Ну і вось фестываль таму і ў гэтым годзе пацверджанне.
Падчас фестывалю не абышлі ўвагай напрацоўкі выкладчыкаў кафедры беларускага мовазнаўства. Яны прадставілі свае навуковыя і вучэбна-метадычныя матэрыялы. Можа падацца, што выстава сціплая, але ж... За кожным напрацоўкай, за кожным дапаможнікам вельмі вялікае і скрупулёзнае даследаванне. На выставе прадстаўлены вучэбна-метадычныя дапаможнікі, вучэбныя дапаможнікі з грыфам Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь, і сёння па гэтых падручніках вучацца беларускай мове ва ўстановах агульнай сярэдняй адукацыі, у школах, гімназіях. Ну і, канешне, гэта навуковыя напрацоўкі. На працягу ўсяго тыдня студэнты і выкладчыкі універсітэта стануць удзельнікамі літаратурнай гасцёўні, тэатральнай школы і наведаюць міні-урок Святланы Румянцавай, пераможцы рэспубліканскага конкурсу прафесійнага майстэрства «Настаўнік 2017 года. Інна Кириенкова, Леонид Табола, Новины Витебск. Першы балтыйскі алімпійскі гран-пры ў рамках адкрытага кубка Віцебскай вобласці па таэквондо сабраў у абласным цэнтры каля 700 спартсменаў з Беларусі, Расіі, Латвіі і Літвы. Не без цікавасці наведаў гэтае спаборніцтва і старшыня аблвыканкама Мікалай Шарстнёў. Усё гэта кажа аб тым, што мясцовыя прадстаўнікі алімпійскага віду спорту выходзяць на якасна новы ўзровень свайго развіцця. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Бітком забітыя трыбуны, бясконцыя паядынкі на 4 дыванах, побач дзесяткі спартсменаў і трэнераў, якія чакаюць свайго выхаду на арэну. Спорткомплекс «Камсамолец», пабудаваны ў савецкія часы, з цяжкасцю ўмясціў удзельнікаў спаборніцтваў. Падобнага прадстаўніцтва каманд не чакалі і самі арганізатары. Але для нашых землякоў гэта першы вопыт правядзення балтыйскага алімпійскага гран-пры. Мы заключили трёхстройственный договор с федерациями Латвийской республики, с Калининградской областью и с Витебской областью. И будет проходить 3 турнира в Калининграде, в Риге и у нас. У суботу урачыстае адкрыццё турніру не выклікала вялікай цікавасці з боку спартыўных функцыянераў і чыноўнікаў абласнога рангу. Затое ў нядзелю спаборніцтва наведаў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарстнёў. Яго не толькі цікавіла выступленне ўнучкі, якая не першы год займаецца ўсходнімі адзінаборствамі, а і умовы, што створаны ў абласным цэнтры для прафесійных заняткаў спортом. Ведется абсолютно повседневная и постоянная работа и по созданию спортивной базы, и по строительству новых различного абсолютно ранга строительных сооружений, спортивных. Вот в ближайшее время, буквально в ближайшее время мы планируем открыть плавательный бассейн, спортивный зал в городке. А тым часам спартсмены аспрэчвалі лідарства ў 4 узроставых групах. У кожнай былі свае фаварыты, хто паспеў заявіць аб сабе як на ўнутраных, так і міжнародных стартах. Віцеблянка Владислава Сорокіна нядаўна вярнулася з Венгрыі, дзе праходзіў чэмпіянат Еўропы сярод кадэтаў. Там я на 5 место, я одолела спортсменок с Израиля и Бельгии, проиграла россиянке за 3 место. Аб выступленні на чэмпіянатах свету і Еўропы марыць і яе земляк па камандзе Дмітрый Паўлоўскі. Пакуль хлопец імкнецца дамінаваць на рэспубліканскай арэне і робіць у гэтым пэўныя поспехи. Сезон был достаточно хороший, я побывал в России, республике хорошо тоже выступил, 3 место занял, и в России тоже 3 место занял. Так все сложится хорошо, к этому турниру тоже серьезно настроен. Веса обычно выступал 53, но сейчас уже перешло в 57. По юниорам тоже участвую. У кожнай з 4 узроставых груп гаспадары сабралі неблагі ўраджай медалёў рознага гатунку. Пацвердзіць свой узровень ім трэба будзе ў сакавіку, калі аналагічны турнір пройдзе ў Калінінградзе. А пакуль будзем трымаць кулакі за 7 нашых спартсменаў, якія ў саставе зборнай Беларусі зараз выступаюць на чэмпіянаце Еўропы ў Балгарыі. Сергей Місурагін, Юлія Устінова, Александр Рындзін, Дмітрий Котаў. Навіны Віцебск. А зараз ад усходняга адзінаборстваў звернемся да традыцыйных еўрапейскіх відаў спорту, сведкамі якіх рэспубліканскіх спаборніцтваў на наступным тыдні змогуць стаць беларускія балельшчыкі, гатовы расказаць мой калега Сергей Місурагін. Вітаю цябе, Вольга. Чэмпіянат Беларусі па валейболе ўзяў адпачынак да 12 студзеня. Толькі 2 сустрэчы засталося правесці ў снежні хакейным клубам «Віцебск» і «Хімік-СКА». Затое балельшчыкаў парадуюць паядынкі баскетбалістаў і гандбалістак. Акрамя гэтага, да канца года у буйных цэнтрах Віцебскай вобласці плануецца правесці шмат гарадскіх стартаў.
Пачну з баскетбольнага чэмпіянату. Пасля 6 перамог у розыгрышы падапечныя Руслана Байдакова пацярпелі 2 паражэнні ад сталічных «Цмоку». Пры гэтым нашы землякі мала ў чым уступалі апаненту. Спецыялісты ўпэўнены, што пакуль ігракам не хапае псіхалагічнай упэўненасці ў асабістых сілах, але з цягам часу яна абавязкова прыйдзе. Пакуль у рубонаўцаў няма перамог над камандамі першай тройкі, але, як вядома, тытул заваёўваецца ў буднічных паядынках. 15 і 16 снежня на паркеце віцебскага ЦСКА нашы землякі правядуць 2 сустрэчы супраць гомельскага «Сожа». Гэта добры шанс папоўніць ачковую скарбонку, бо сапернік знаходзіцца на ніжніх радках турнірнай табліцы. Любы іншы вынік будзе разглядацца як шчыры правал. Аналагічная задача будзе стаяць і перад жаночым гандбольным клубам «Віцебчанка». 17 снежня нашы землячкі на выездзе правядуць паўторны паядынак 1/4 Кубка Рэспублікі Беларусь супраць бабруйскай Беразіны. Дагэтуль у чэмпіянаце краіны нашы землячкі абыгралі магіляўчанак з розніцай у 5 мячоў, а таму паўтарыць свой поспех ім нічога не перашкаджае. Цяпер да іншых падзей. 16 і 17 снежня ў Віцебску будзе ладзіцца адкрыты абласны турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці майстра спорту СССР Мікалая Хітракова. Апошнім часам спаборніцтва збіраюць толькі айчынных атлетаў. Арганізатары спадзяюцца, што сёлета турнір пашырыць свае геаграфічныя рамкі. А напярэдадні 13 снежня ў горадзе над Дзвіной будзе ладзіцца першынство ў вобласці па боксе сярод выхаванцаў спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ. Гэты старт заўсёды вызначае вялікая колькасць удзельнікаў і цікавая барацьба ў рынгу. Акрамя гэтага звання пераможца разыграюць майстры малой ракеткі. Фінальныя матчы першынства в вобласці па настольным тэнісе стартуюць 15 снежня. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Далучацца да заняткаў спортам трэба з маленства, а як гэта зрабіць незвычайна і крэатыўна, прадэманстравалі самыя маленькія жыхары абласнога цэнтра. Узняць алімпійскі сцяг, запаліць агонь алімпіяды, правесці спаборніцтвы і ўзнагародзіць пераможцаў. Гэта толькі невялікая частка малых алімпійскіх гульняў, якія ладзіліся ў дзіцячым садку нумар 110 абласнога цэнтра. У госці да дзятвы завіталі прадстаўнікі нацыянальнага алімпійскага камітэта ў Віцебскай вобласці і славутыя айчынныя спартсмены. Лепей адзін раз убачыць, чым 100 пачуць. А там арганізатары прапанавалі гасцям свой самы паспяховы праект. Малыя алімпійскія гульні выклікаюць непадробную цікавасць у дзяцей. Яны спалучаюць знаёмства з гісторыяй алімпійскіх гульняў, іх атрыбутамі і заняткі фізкультурой и спортом. Мы это делаем все для популяризации олимпийского вида спорта. Ну и, конечно, наша самая важная задача, чтобы, увидев это, наши тренера потянулись именно за нами, чтобы посмотрели этих деток уже с детского сада, чтобы мы могли растить не только ребят, которые будут заниматься физкультурой, наших будущих чемпионов. Вот на это все нацелено, и я думаю, что мы, как возможно, скажем так, попытаемся добиться вот этой вот цели. Теснае супрацоўніцтва паміж дзіцячым садком і прадстаўніцтвам Нацыянальнага алімпійскага камітэта ў Віцебскай вобласці пачалося ў 2011 годзе. За гэты час сябры рэалізавалі шмат цікавых праектаў. У садку з'явіўся нават музей алімпійскай славы. Дети очень любят сюда приходить, особенно с родителями вечером, когда можно более детально рассмотреть каждый экспонат или рассказать и поделиться с родителями, что нового они здесь узнали. Тым часам удзельнікі малых алімпійскіх гульняў дэманстравалі спрыт, сілу і кемлівасць у разнастайных конкурсах. Было відавочна, што з фізкультурай і спортам яны добра сябруюць. Немалаважную ролю ў гэтым адыгрывае і матэрыяльна-тэхнічная база дзіцячага садка. Яго выхаванцам ёсць дзе пазаймацца, а потым і адпачыць з карысцю для здароўя. В образовательном процессе участвуют все, и педагоги, и родители, и дети. Много наших воспитанников занимается различными видами спорта в спортивных школах города Витебска. Мы стараемся привить детям любовь к спорту, воспитать здоровых, целеустремленных, любящих свою страну маленьких граждан. Спаборніцтва выклікалі шмат станоўчых эмоцый. Дарослыя зарадзіліся дзіцячай энергіяй, а юныя удзельнікі малых алімпійскіх гульняў атрымалі заслужаныя прызы і падарункі. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Далей паведамленні сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Snow Max, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Попробуй нежные глазированные пирожные с молочной, клубничной и вишневой начинкой. Как чудесно вокруг, если рядом есть друг. Сила, смелость у нас наполняет Snow Max. Snow Max. Сказочно вкусно.